Прывітанне, меня зовут Дмитрий Гурневич, гэта Пік Свабоды на канале Свабода Прэміум. А моя сённяшняя гостья, кандыдатка юрыдычных навук, юрыстка-міжнародніца Кацярына Дзякала. Прывітанне, Кацярына. Прывітанне, Дмитрий. Кацярына, вельмі часта апошнім часам гаворыцца пра некае вяртанне Беларусі да дыялогу з заходнімі краінамі, пра зноў прызнанне Лукашэнкі. Скажыце, ці магчымае ўвогуле вяртанне да статус-кво, умоўна кажучы, да 19-го года? Ну, глядзіце, калі мы гаворым пра вяртанне да статус-кво, то нам патрэбна падзяляць, гэта ёсць шмат аспектаў. Ёсць палітычны статус-кво. Што такое статус-кво, да? Што мы падразумеваем пад статусам кво? Ёсць палітычны статус-кво, ёсць юрыдычны статус-кво. І часам, і яны насамрэч вельмі разыходзяцца, часам здаецца такое ўражанне, што Беларусь некуды туды зайшла, адкуль увогуле не вяртаюцца, да? І тут насамрэч не, і калі мы, то бок гэта трэба падзяляць, да? Калі мы гаворым пра, ну, і як юрыстка я не буду ўжо трошкі адбіраць хлеб у калег палітычных аналітыкаў, і пра палітычны статус-кво таксама, канешне, скажу пару словаў, але ж гэта таксама залежыць ад юрыдычна. І калі мы гаворым пра вяртанне да юрыдычнага статуса-кво, шчыра кажучы, тут не моцна ёсць куды вяртацца, таму што мы не моцна куды і пайшлі. Ніякага пытання аб непрызнанні ўрада Беларусі ніколі не стаяла. Ну, я ўжо не гавару аб непрызнанні там Беларусі як дзяржавы. То есть Беларусь як дзяржава існуе. Пад словом урад вы маеце на ўвазе ўсю ўладу. Улада, да. Урад як улада. Таму што сэнс у тым, што у міжнародным праве асноўны крытэр для таго, каб прызнаваць ці не прызнаваць урад, увогуле прызнанне ўрада гэта ўнутраняя справа дзяржавы. А як бы у яго увогуле там легітымнасць. А што датычыцца знешне гэтага як бы ўплыву, калі гэта выходзіць за рамкі, да, дзяржавы, калі узнікае нейкія канкуруючыя ўрады, якія, напрыклад, там кантралююць розныя часткі краіны, і замежныя дзяржавы проста не ведаюць, з кім ім падтрымліваць стасункі, да? Хто прадстаўляе краіну афіцыйна. Ці калі, напрыклад, здараецца канстытуцыйны пераварот і новы ўрад нейкі такі неэфектыўны, ну і неясна, ён увогуле там штосьці можа кантраляваць, ці там хаос там, да, у дзяржаве. У нашым выпадку гэтая ўлада фактычна ажыццяўляе эфектыўны кантроль. Эфектыўны кантроль, то бок гэта значыць, што ўсё жыццё дзяржавы такое day-to-day life, што там здараецца, яно падпарадкоўваецца законам, якія гэтая ўлада издае, яны кантралююць мясцовыя ўлады, ўсё. То бок гэта ўлада дэ-факта, да? То бок так, з юрыдычнага пункту гледжання, канешне, там Лукашенко нелегітымны. Вось я хацеў дакладнення, бо я памятаю выбары 2020 года, калі адбыліся, і многія ўрады ці там парламенты заявлялі, што яны не прызнаюць Лукашэнку прэзідэнтам або не прызнаюць выбары. Але што па вялікім рахунку гэта азначае? Насамрэч, гэта такі палітычны момант, таму што, глядзіце, ніякіх дыпламатычных стасункаў ніхто не парваў, толькі панізілі ранг дыпламатаў, да? І гэта палітычныя такія індыкатары. І Беларусь на міжнародных пляцоўках, куды яшчэ яе дапускаюць, ну там, напрыклад, ОАН, да? Нядаўна мы з вамі гаварылі пра візіт і Дэмсіл, і афіцыйна Мінска ОАН, дык вось на Генасамблею, да? Дык вось там прадстаўляе Беларусь як дзяржаву, як публічнае ўтварэнне, як дзяржаву, да? Прадстаўляе афіцыйны ўрад. Расклад выступаў у Генеральнай асамблеі. Гэта ілюзія, што, умоўна кажучы, Захад не прызнаў Лукашэнку прэзідэнтам. Гэта палітычны срэз і палітычны аспект сітуацыі, якая здарылася, больш, чым юрыдычны, таму што працуюць дыпламаты і дзяржаву у афіцыйных стасунках, калі мы гаворым ад дзяржавы Рэспублікі Беларусь, сённяшняй сімволікай, як бы яна там нам не падабалася, да, афіцыйнай, гэтая сімволіка ёсць, і ёсць гэтыя людзі, якія прадстаўляюць там дзяржаву. То бок, калі мы гаворым, што Дэмсілы і афіцыйная ўлада прыехалі ў ОАН, то Рэспубліку Беларусь як дзяржаву, існуючую на гэтай тэрыторыі, вось пад гэтым іменем і з гэтай сімволікай прадстаўляе афіцыйны Мінск, канешне, не Дэмсілы. Так Лукашэнку гэтага, ў прынцыпе, дастаткова?
калі па факце яго фармальна прызнаюць. Ну, але ж, канешне, ёсць як бы палітычны момант, і там з ім, ну, понятно, што з ім там абрэзалі стасункі, сакрацілі, там, і яго робяць палітычныя дэкларацыі аб тым, што яны не прызнаюць яго легітымнасць. І так, як бы юрыдычна ён не легітымны, але ж я хочу звярнуць увагу на фактычнае становішча спраў. Таму што ведаеце, увогуле стасункі паміж дзяржавамі і з пункту гледжання міжнароднага права фактычная сітуацыя, што здараецца дэ-факта, гэта шмат важней, чым што здараецца дэ-юра, а асабліва, калі час ідзе вялікі. І таму, ведаеце, ну, ёсць такі прынцып, напрыклад, ёсць такія два канкуруючыя прынцыпы ў міжнародным праве. Адзін, неправавая сітуацыя не можа парадзіць прававыя наступствы, але ж з іншага боку ёсць іншы, калі факты народжуюць права. То бок, калі нелегітымны, вось ён такі нелегітымны, але ён здольны кантраляваць тэрыторыю эфектыўна. І чым дальш цягнецца гэтая сітуацыя, калі мы вось гаворым пра, тут уже такое я трошкі, ну, залезу у агарод калег палітычных аналітыкаў, пра ці магчыма вяртанне там да статуса кво ў палітычным сэнсе, да? Дык вось маё асабістае меркаванне, чым дольш цягнецца фактычная вот эта сітуацыя, тым больш верагоднае гэта вяртанне. Але пасля 22-го года, калі пачалося поўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну, супраць Лукашэнкі, супраць Рэспублікі Беларусь уводзіліся санкцыі. Называлі агрэсарам, суагрэсарам, часам у дэкларацыях, часам у нейкіх там заявах. І да канца не зразумела ўвогуле, ці на агрэсар ці не агрэсар, мы яшчэ пра гэта пагаворым. Але уявім сабе, што зараз Лукашэнку прапануюць нейкую, ну, перамову, дыялог. Вот Франк Вячорка ўчора казаў у нашым эфіры, што яму нібыта еўразвяз, ці там захад у шырэйшым сэнсе, і сігналы высылае. Але ж ён ж суагрэсар ці агрэсар, то есть і непрызнаны. Як тады это выглядае? Што заходнія краіны размаўляюць як? З чалавекам, которого не прызнаюць, абвесцілі агрэсарам. Ну, слухайце, і зноў жа, як бы, ну, што датычыцца санкцый, то санкцыі, вось гэта таксама такіх санкцый, гэта якраз такі тыя юрыдычныя змены, якія былі рэальна зроблены, у якіх ёсць наступствы, якія могуць быць адменены, але тут уже ці будуць яны адменены, гэта ўжо, ну, вялікае пытанне насамрэч, і не такое лёгкае, і як бы гэта ўжо шмат калег палітычных аналітыкаў аб гэтым гавораць, так, і эканамістаў, там ёсць розныя аспекты, але гэта насамрэч, вось мы туды ўшлі, то бок вось якраз такі туды мы ўшлі, да, санкцыі прынятыя, і іх адмена, канешне, будзе, ну, гэта асобны працэс. Што датычыцца пра прызнанне яго ізноў жа, калі гавораць рэжым і надаюць яму суб'ектнасць, да, рэжым такі-то, рэжым агрэсар. Слухайце, рэжым гэта не суб'ект. Суб'екта ў нас два, можа быць, альбо дзяржава, да, альбо фізічнае лицо. Ён, калі мы гаворым пра міжнародную крымінальную адказнасць, да, то гэта яго асабістая ці кагосьці там з іншых гэтых усіх лиц, і там уже свая гісторыя. Але ж, калі мы гаворым, мы можам раздзяліць рэжым і краіну, але мы не можам раздзяліць рэжым і дзяржаву. Таму што дзяржава, ад яе імя, заўсёды, ну, хтосьці дзейнічае, і гэта і ёсць дзяржава зараз. Тады, з пункту гледжання міжнароднага права, Беларусь з'яўляецца агрэсарам у вайне Расіі супраць Украіны? Ці суагрэсарам? Глядзіце, калі каротка адказаць, то так, па факту ёсць тое, што называецца агрэсіяй, згодна з рэзалюцыяй вызначэння агрэсіі, якая сёння там асноўная крыніца для вызначэння, што такое агрэсія, да? І пры тым прадастаўленне тэрыторыі і вось гэтых усіх, як бы, тое, што тыя факты, якія дакладна ёсць, што Беларусь, як выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну, гэта адна з форм агрэсіі. То бок, нават у гэтым сэнсе яна не суагрэсар, яна агрэсар, проста лайт-форма. Гэта асобная форма агрэсіі, прадастаўлення тэрыторыі другой дзяржаве для здзяйснення нападу. Пры гэтым у асноўнай рэзалюцыі, у першай, можна сказаць, рэакцыі міжнароднай супольнасці, да, якая была ў выглядзе рэзалюцыі Генеральнай асамблеі праз тыдзень пасля пачатку вайны ад 2 сакавіка, если не памыляюся, 22-го года,
дзе прызнана агрэсія Расіі, да? Але пра Беларусь там няма такой фармулёўкі, як бы, што яна агрэсар, а там такая фармулёўка выкарыстоўваецца уцягненне, Беларусь уцягнутая, як бы уцягненне ў неправамернае выкарыстанне сілы, да? Involvement, такое слово. Але ж, ізноў жа, як бы, я просто бачу некаторыя такія, у паблікі часам абмяркоўваюць рэчы, што калі яна не была названая агрэсарам у нейкім дакуменце, то яна не агрэсар. Ну, напрыклад, закон прыняты, што на агрэсар. Паслухайце, па-першае, па-першае, згодна з рэзалюцыяй агрэсіі, згодна з міжнародным правам, Савет бяспекі, Рада бяспекі толькі можа вызначаць, мае кампетэнцыю вызначаць, была агрэсія ці не. Але ў гэтай сітуацыі мы разумеем, што Рада бяспекі заблакавана, таму менавіта Генеральная асамблея прыняла эту рэзалюцыю. Ну і Генеральная асамблея выкарыстала слова агрэсія да Расіі, але вырашыла выкарыстаць іншае слово для Беларусі. Але ж калі мы будзем глядзець на факты, да, па-першае, калі мы глядзім на факты, мы ведаем, што якія факты былі, праход войск, самалёты ўзляталі, якія абстрэльвалі і запускаліся ракеты з тэрыторыі Беларусі. Гэта ўсё форма агрэсіі па рэзалюцыі ААНаўскай, гэтай вызначэння агрэсіі. То бок, па сутнасці, ёсць абавязальніцтва і ёсць паводзіны дзяржавы, якія не суадносяцца з гэтым. Гэта парушэнне. Вось. Пры гэтым Генеральная асамблея увогуле ў гэтай рэзалюцыі яна гаворыць аб парушэнні нават не гэтай рэзалюцыі пра вызначэнне агрэсіі, а устава ААН. Яна гаворыць, што парушан прынцып непрымянення сілы як Расіяй, так і Беларусью, таму што яна уцягнутая ў неправамернае прымяненне сілы. Вось што гаворыць дакумент. Ну, так гэта асобнае парушэнне. Увогуле, у міжнародным праве дзяржава можа парушаць міжнароднае права адначасова па некалькіх нормах, таму што нават калі яна не названа там 10 агрэсарам, то, окей, яна парушыла устав ААН і неправамернае прымяненне сілы. Вось. А па-другое, насамрэч былі дакументы, дзе яна і агрэсарам называлась. То бок, ёсць такія дакументы, гэта не ўзровень ААН, але ж, это быў стейтмент Еўразвязу там адзін. Але пытанне, ці стейтмент, то есть заява, ці гэта мае юрыдычную моц, бо часам і прымаюцца дэкларацыі Еўрапейскага парламенту, нейкія рэзалюцыі, носяць рэкамендацыйны характар. Так, то бок, калі камусьці трэба знайсці дакумент, дзе Беларусь там названа агрэсарам, такі дакумент ёсць. Але ж не ў гэтым сутнасць. А сутнасць у тым, што ёсць абавязальніцтвы, ёсць факт і ёсць абавязальніцтвы. І факты паводзіны дзяржавы не суадносяцца з гэтымі абавязальніцтвамі. І гэта парушэнне. І калі мы гаворым аб дзяржаве, бачыце, аб адказнасці дзяржавы, тут няма як у дачыненні да фізічных асобаў прэзумпцыі невінаватасці. То мог, пакуль суд не прызнаў, што ты злачынца, да, гэта нармальна ў дачыненні да фізічных асоб, таму што гэта як бы дзяржава як моцная сістэма і маленькі чалавек, і таму прэзумпцыя невінаватасці гэта яго страхоўка ад такіх вольных дзеянняў дзяржавы. У міжнародным праве трошки па-іншаму ўсё, і адказнасць наступае проста па факту на парушэнне норм. Потым, калі пра наступствы гаварыць, так, прыцягненне да адказнасці – гэта права пацярпелай дзяржавы. Я вас хацеў пра наступствы запытацца. Ці, калі вы кажаце, што агрэсія там вызначаецца ААН паводле яе вызначэння, а наступствы? Наступствы здзяйснення дзяржавай парушэння міжнароднага права таксама, безумоўна, прапісаны ў корпусе нормаў аб праве міжнароднай адказнасці. Да? І у тым ліку прыцягненне да адказнасці – гэта права пацярпелай дзяржавы. То бок, у прынцыпе, калі пацярпелая дзяржава не здзяйсняе актыўных дзеянняў, то, значыць, не будзе наступстваў. Толькі калі парушальнік не вырашыць, напрыклад, там, добровольна сам сказаць, давайте там Беларусь, да, напрыклад, новы ўрад скажа, мы будзем плаціць рэпарацыі Украіне, таксама, як у свой час зрабіла Аўстрыя, у якой быў вельмі доўгі шлях да пераасэнсавання свайго ўдзелу, хаця яна была афіцыйна прызнана акупаванай і таму як бы не вінаватай. А ці ёсць нейкія крокі, на вашу думку, якія сведчаць пра тое, што Украіна ўжо таксама
мае прэтэнзіі да Беларусі на юрыдычным Ну так, і варта, вось вы вельмі правильно сказали про прэтэнзіі, тому што варта разумець, што прыцягненне да адказнасці ў міжнародным праве не абавязкова здараецца праз судовую некую установу, да? То бок не абавязкова, каб прыцягнуць да адказнасці, каб было разбіральніцтва ў суде. І больш за тое, часцей за ўсё, гэта вырашаецца ў двухбаковых адносінах, калі адна дзяржава там, то бок дзяржава можа заявіць прэтэнзію з канкрэтнымі там патрабаваннямі, і калі яны дагаворацца паміж сабой, гэта таксама прыцягненне да адказнасці. Вось. І я не... Ну, то бок, зразумела, што ў рыторыкі Украіны на ўсіх узроўнях, і на палітычным, і на ўзроўні афіцыйных дакументаў Беларусь ідзе як бы, ну, Беларусь ідзе як дзяржава, якая падтрымлівае агрэсію, якая ўдзельнічае ў гэтым. Але складана сказаць зараз, што будзе адбывацца пасля, тому што гэта ўсё прыцягненне да адказнасці на Украіне зараз не да гэтага, это зразумела, да? І гэта ўсё будзе адбывацца, ну, не зараз. І складана сказаць насамрэч, ці будзе нейкі афіцыйны, ну, моушн, афіцыйны нейкі ад Украіны рух па прыцягненню Беларусі да адказнасці, па прад'яўленню прэтэнзій новай беларускай уладзе, напрыклад, да? І зараз складана гэта сказаць. Я вось, дарэчы, забегаючы вельмі далёка наперад, хацеў бы спытацца пра гэту новую беларускую ўладу. Мы гаворым гіпатэтычна чыста. Калі яна, скажем, прыйдзе пасля таго, як Лукашенка ў любых формах сыдзе з улады. То есть, а як будзе адбывацца тады ўвогуле жыццё ў краіне, па якім законе будзе рэгулявацца адносіны з Украінай, калі як бы ён не прызнаваўся Маназі Лукашенка, там законы прымаліся вельмі дзіўныя, которые вот асабліва пасля 20-го года прызнаваліся. Хто іх спыніць, новая прэмія, калі палата прадстаўнікоў, а і таксама ніхто не прызнае? Слухайце, ну, ізноў жа сутнасць у чым? Пра знешняе прызнанне. Новы ўрад будзе прызнавацца як афіцыйны прадстаўнік дзяржавы, калі ён будзе ў стане кантраляваць тэрыторыю. То есть па факце? Па факце, канешне. Калі ён будзе ў стане кантраляваць тэрыторыю. І тады як бы ўсё, што там робіцца, прызнаецца знешне, ну, прызнаецца як ад імя этой дзяржавы. Я вас трошки патролю зараз. А калі, напрыклад, гэта будзе некая, скажем, хунта, которую прышле Владимир Путин, але яна зможа кантраляваць сітуацыю. І гэта будуць нейкія людзі, магчыма, і беларусы па пашпарце, па нараджэнні, которых ніхто не прызнаваў у Беларусі, але которых прыслала саюзная дзяржава. Не, ну разумееце, тады ну, гэта вельмі залежыць ад таго, якім чынам усё гэта ну, там здарыцца, як гэтыя людзі прыйдуць. Да? Гэта што будзе? Ваенны пераварот ці што гэта будзе? Гэта вельмі важна, таксама гэта будзе мець вельмі важнае значэнне. Да? Вось. Дык вось, калі гаворыць пра, ну, будзем спадзявацца, што гэта ўсё ж такі будзе не ваенная хунта, а новы ўрад, хаця таксама у нас ёсць нейкія ружовыя такія трохі уяўленні аб гэтым, што нейкія там усе дрэнныя сыдуць і ўсе добрыя прыйдуць, і гэта будзе адразу нейкі дэмакратычны ўрад. На мой погляд, будзе ўсё трошкі не так, і гэта будзе, мабыць, больш нейкі польскі варыянт, ну, карацей, то бок прыйдзецца... Ну, прыйдзецца дамаўляцца з часткай гэтай старой улады. Так, конец 80-х гадоў. Да. Вось. Ну, але ж гэта проста маё такое, ну, моя такая думка, не абавязкова таксама, што будзе так, але ж, ну, напрыклад, новая ўлада, да, што б мы не падразумевалі пад ёй. Ну, не мы першыя, не мы як бы апошнія, калі такое здараецца, і безумоўна не можа быць такога, што ўсе законы адменяцца адразу. Краіна не можа застацца без справы ўвогуле і ў хаосе, і захаванне правапарадку гэта насамрэч вельмі важна і на гэтым этапе. Таму, як звычайна робіцца там мабыць, прымаюцца нейкія пераходныя акты, дзе гаворыцца, што ўсё заканадаўства пакуль дзейнічае у той частцы, у якой яно не супярэчыць, напрыклад, там, нормах па правах чалавека, там, абавязальніцтвах па правах чалавека. Ну, такое, то бок, да. Пабачце, працягваю вас троліць. Ёсць усе беларускі народны сход, канстытуцыйны орган, который зацверджаны Канстытуцыяй Беларусі пасля зменаў.
А ён прызнае, напрыклад, незаконным тое, што робіць некая іншая галіна ўлады, которая там прыйдзе. Нездарма ж Лукашенко, відаць, прымаў тыя законы пра такую установу. Слухайте, ну гэта таксама складанае пытанне, і гэта такія гіпотетычныя размовы, то бок не зразумела, що, ну, якая іншая галіна ўлады, то бок не вельмі зразумела канструкцыя, калі прыходзіць новая ўлада і застаецца канстытуцыйны сход, усебеларускі сход, да. То бок размова ідзе, безумоўна, аб пераўсталяванні дзяржавы і аб абнуленні некаторых рэчаў. А хто іх будзе абнуляць? Ну, новы ўрад. А ён мае такое права? Да. Да выбараў, калі Мае беларусы такое права. большасцю не бяруць, напрыклад, некую палітычную сілу, ці гэта будуць парламенцкія, ці ўжо прэзідэнцкія выбары. выбары. Глядзіце, гэта ўсе гэтыя выбары, да, нармальна, то бок задача новага ўрада арганізаваць працэсы нармальных выбараў, пастаяннага, ну, нармальных выбараў у дзяржаве, па якой бы мадэлі там не было гэта вырашана. І, ну, пераходны перыяд – это перыяд, калі людзі, якія ўзялі на сябе адказнасць назвацца новым урадам, павінны зрабіць нармальны пераход. Вось. І як бы, ну, звычайна, ізноў жа, калі мы гаворым, напрыклад, пра тыя ж дэмсілы, там, да, і пра тую ж там Святлану Ціхановскую, хаця я не ўпэўнена, што гэта будуць гэтыя людзі. Так? Вось. Это ўжо як палітолог гаворыцца. Ну, я не палітолог, адразу скажу. Да. Вось. Частка ваша так. Гэта проста я як юрыстка таксама не ўпэўнена. Ну, гэта ўвогуле не аб прафесіі, а проста аб маём меркаванні як грамадзянкі, як эксперткі. Вось, то бок, сэнс у тым, што, ну, то бок, гэта не можа быць такое заўсёды, бачыце, несканчаемае, то бок, а хто абірае гэтых людзей, хто абірае гэтых людзей, хто абірае гэтых людзей. Змяняць законы будзе той, хто прыйдзе да ўлады. І як з'явіцца гэта новая ўлада, гэта таксама ёсць шэраг варыянтаў. Так? Але сутнасць простая. Хто першы дабяжыць да дома ўрада, да там, адміністрацыі прэзідэнта, то і будзе новая ўлада. Хто першы захопіць тэлеграф, там, тэлевізію. Слухайте, ну гэта ізноў залежыць ад таго, як будзе адбывацца транзіт улады. Да? Калі ён будзе адбывацца немірным шляхам, што аб чым шмат гавораць і у чаго ёсць шмат фанатаў, але ж я не аднашу сябе да іх шэрагу, не лічу, што гэта ўвогуле варта разглядаць, і такое можа адбыцца. Да, гэта, безумоўна, ну, павінна быць цвярозамі, гэта можа адбыцца, але гэта не тое, што нам бы патрэбна было, то гэта як бы адна історыя. Гэта тыя, хто зможа ўзяць гэтую ўладу і яе утрымаць. Гэта ўвогуле пра кантроль. Ці гэта мірны шлях, мірны пераход. І тады, ну, гэта ізноў жа залежыць вельмі ад канфігурацыі, у якой будзе атрымлівацца гэты пераход. Гэта будзе некая дамова з існуючымі ўладамі, там, напрыклад, ужо без Лукашэнкі, там, умоўна, да? Ці гэта будзе ўвогуле, ну, гэта, ну, да, мірны гэта, канешне, калі будзе нейкія такія, ну, нейкія перамовы, нейкае такое замяшчэнне, вось, то бок, гэта вельмі залежыць ад таго, у якой канфігурацыі адбываецца пераход. І хто будзе здольны узяць уладу і кантраляваць тэрыторыю, ажыццяўляць эфектыўны кантроль у пераходны перыяд, ну той і будзе... Ёсць, дарэчы, навуковыя даследаванні, якія праводзіла такая даследчыца Эріка Франк, я калісьці рабіў за інтэрв'ю, так яна сцвярджае, што ўвогуле вельмі мала краін сёння дэмакратычных, дзе б улада змянялася немірным шляхам. То есть гарантыя дэмакратызацыі нармальнага жыцця — это якраз такі мірныя перамены. Конечно, безумоўна, абсалютна. Гэта безумоўна, і чым больш мірным шляхам адбудзецца транзіт, тым больш ёсць нейкая надзея на якасную трансфармацыю. Таму што ніякага, як бы, бачыце, сёння не пачатак 20-го стагоддзя. Сёння ўжо пачатак, амаль чвэрць прайшла 21-го стагоддзя. І устойлівае развіццё дзяржавы, краіны, асабліва ў сітуацыі, калі нам не проста трэба змяніць уладу, да, там адзін род ішоў, другі прыйшоў, як бы, а нам трэба пераўсталяваць дзяржаву. І вось устойлівасць гэтага і як бы поспех
залежыць супер ад максімальна мірнага шляху транзіту таксама. Гэта не можа будавацца на гвалце. У сувязі з гэтым апошняе пытанне, тады, магчыма, ілюстрацыя не патрэбная? Слухайце, гэта асобная тэма для разважання, не на апошняе пытанне, і ў мяне няма, шчыра скажу, адназначна адказу на гэта. Ну, але ці гэта гарантыя, скажам, таксама нармальных пераменаў? Гэта не, сама па сабе гэта не гарантыя. Сама, вось я скажу, што з'яўляецца гарантыяй з майго пункту гледжання, да? І гэта не ілюстрацыя. Ілюстрацыя гэта можа быць адным з інструментаў. Але сэнс такая як бы сутнасная гарантыя, да? Гэта змена падыходаў, а не змена прозвішчаў. Разумееце? Калі адбудзецца змена прозвішчаў, а не адбудзецца змена падыходаў, а пад гэтым падразумеваецца вельмі шырокае кола пытанняў, што значыць змена падыходаў, да? Тады будзе як бы некая надзея на поспех. Калі гэта адбудзецца змена прозвішчаў, а ўсё застанецца прыкладна таксама, да, той же Александр Григорыч, толькі там без вусоў, да, или там штосьці ў гэтым выпадку, што мы таксама зараз назіраем вельмі у розных выявах у дэмсупольнасці, да, праявы Александра Григорыча і ўсяго, што ён пабудаваў, у розных выявах, формах праяўляецца у дэмсупольнасці, у працэсах, якія ідуць. Ну вось калі гэта ўсё будзе захоўвацца, а проста прыйдзець новы чалавек, там новыя людзі скажуць: я Маша, я Света, я Ваня. Тады я апошняе пытанне перафармулюю на больш такое аптымістычнае. Скажыце, а што тады павінна адбыцца ў дзяржаве? Ці гэта мусіць быць нейкі юрыдычны інструмент, каб такога Александра Григоровича там з вусамі ці без вусоў не было ў будучыні? Ці так, значыць, такі парламенцкая рэспубліка, як некаторыя кажуць, ці проста абмежаваць прэзідэнта? Ну штосьці ж павінна існаваць? Да, безумоўна, але ж гэта ўсё таксама інструменты. То бок парламенцкая ці прэзідэнцкая рэспубліка гэта таксама не панацэя, гэта не таблетка, да? Ну, гэта адзін з інструментаў, мабыць, але гэта не сама сутнасць. Павінна адбыцца тое, што і тут вось важнейшае за ўсё то, як будзе адбывацца, а не то, што будзе адбывацца. І ў прыватнасці асаблівая важнасць, як будзе адбывацца канстытуцыйная рэформа і увогуле прыняццё новай канстытуцыі, якая пераўсталёўвае дзяржаву. І ёсць, канешне, там, ну, є такі ліст, чек-ліст таго, што варта было б зрабіць у сэнсе гэтых check and balances, што, ну, каб не дапусціць там таго, што было дапушчана, таго, што не было зроблена нават і ў Канстытуцыі 94-го года. Некаторыя лічаць, што яна некая ідэальная. Не, яна не была ідэальная. Вось. Але сэнсавая рэч – гэта працэс, на мой погляд, самая важная рэч, ну, адна з самых важных – гэта працэс канстытуцыйнай рэформы, як будзе прымацца новая канстытуцыя. Ну, гэта дакладна не напісаная некалькімі замежнымі экспертамі канстытуцыя для беларусаў. Ну, да, вось. То бок гэта дакладна не. Чым больш будзе партысіпатыўны працэс, чым больш людзі і тыя сілы палітычныя, якія і будуць існаваць на момант пераходу, таму зараз же мы не ведаем, хто это будзе, што это за сілы будуць, хто з кім будзе дамаўляцца. Таму што Канстытуцыя – гэта дамова аб сумесным жыцці, як шлюбная дамова. І будзе ўсё залежаць ад таго, і чым больш будзе ў гэта людзей уцягнута, чым больш гэта будзе партысіпацыйны працэс, чым больш будзе гэта рэальна результатам рэальнага баланса інтарэсаў, тым больш будзе гэта эфектыўна. І гэта ўсё ў працэсе. Таму што ўвогуле дэмакратыя – гэта працэс, гэта не вынік. Гэта не нешта, ну, не вынік гэта. Гэта не тое, што я гавару, не чашка нейкая там, якая з палічкі можа быць узятая, тыпу дэмакратыя ў нас цяпер, во, мы прынеслі. Да. Не, гэта працэс. І ще неабходныя дэмакраты таксама для гэтага. Для дэмакратыі неабходныя дэмакраты, каб былі. Слухайце, а гэта таксама пра курыцу ці яйка. Усё узаемнае такое, узаемны ўплыў працэсаў на людзей і людзей на працэсы.
Дзякуй вялікі, Кацярына. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння маёй госці была юрыстка-міжнародніца, кандыдатка юрыдычных навук Кацярына Дзайкала. Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневич. Вы глядзелі «Піка свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Падпісвайцеся, лайкайце гэта відэа, каментуйце, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй, што вы былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.